Владимир Дубовка. Про деда и внука. Недзе далёка, у вёсцы маленькой, век доживаў свой дедка старенький. Старость не радость, сядзе обедать, ежели еца злышки у деда. Позаливая чисты обрус так, ён и затиркой, ён и капустой. З гэтай прычыны деда старога есці саджалі каля парога. Там ён и снедаў, там и обедаў, там ён з унукам меў и бяседы. Дедаў унучак, мамин сыночак, ножик узяўшы, сеў у куточак. Нешта майструе, нешта складае, будзе, напэўна, цацка якая. Маці пытае: «Любы сыночак, што ж ты майструеш, сеўшы ў куточак? Што ж гэта будзе, скрыначка быцца?» «Будзе, матуля, гэта карыцца. Як пастарэеце з татам абою, вас не прыму я есці з сабою. Каля карыцца вас пасаджаю, после заціркі паналіваю». Тата на маму, мама на тату глянулі моўчкі, хто ж вінаваты? З гэтага часу деда старога больш не саджалі каля парога. Так, як усюды, у кожнай сямейцы разам з сабою далі яму месца. Казачка гэта вельмі старая, ходзіць па свеце з краю да краю. Хто пра яе і забудзецца можа, унучак маленькі зноў дапаможа.